У імя Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Сёння ўспамінаем святого Шарбеля Маклуфа, святара з Ливану. Ахвяра святой мшы складаецца за памерлых Марыя, Баляслаў, Ганна, Грышан, Станіслав, Леакадзія, Лысыя. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Пане наш Боже, Ты святого Шарбеля, святара, паклікаў да духовнага змагання і пустэльніцкага жыцця, шчодра дарыўшы цнотамі, учыні просім, каб праз удзел у цярпенні Хрыста мы сталі годнымі ўвайсці ў Яго валадарства, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Зыходу. На 3-й месяц пасля зыходу сыноў Ізраіля з егіпецкай зямлі, у гэты дзень прыбылі яны ў Сінайскую пустыню. Выйшаўшы з Рэфідымы і дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля зрабілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. І сказаў пан Маісею: «Вось я прыйду да цябе ў густым воблаку, каб народ пачуў, як я гавару да цябе, і каб паверыў табе назаўсёды». Тады Маісей абвясціў пану словы народа, і пан сказаў Маісею: «Ідзі да народа і асвяці іх сёння і заўтра. Няхай абмыюць адзенне сваё і будуць падрыхтаваныя да 3-го дня, бо на 3-й дзень пан сыдзе на вачах усяго народу на гару Сінай». На 3-й дзень, як занялася раніца, пачаліся грымоты і маланкі, і з'явілася густое воблака над гарою, і пачуўся моцны гук трубы, і затрымцеў увесь народ, які быў у лагеры. І вывеў Маісей людзей з лагера насустрач Богу, і сталі каля падножжа гары. Гара ж Сінай уся дымілася ад таго, што пан сышоў на яе ў агні, і дым падымаўся з яе, як з печы. Уся гара моцна трэслася, а гук трубы рабіўся ўсё больш моцным. Маісей гаварыў, і Бог адказваў яму сярод грымотаў. І сышоў пан на гару Сінай, на вяршыню гары, і паклікаў пан Маісея на вяршыню гары. Гэта слова Божае. Імя Твоё, Пане, хвалебнае навеки. Імя Твоё, Пане, хвалебнае навеки. Благословленный Ты, Пане, Бог айцоў наших, поўны хвалы і узвялічаны навеки. Благословленное святое імя славы Твоёй, хвалебнае і узвялічанае навеки. Імя Твоё, Пане, хвалебнае навеки. Благословленный Ты, Пане, у святыні Твоёй святой славы, прославлены і узвялічаны навеки. Благословлены Ты на троне Твоего валадарства, прославлены і узвялічаны навеки. Імя Твоё, Пане, хвалебнае навеки. Благословлены Ты, які бачыш глыбіні, які сядзіш на херубімах, хвалебны і узвялічаны навеки. Благословлены Ты на скляпенні неба, хвалебны і узвялічаны навеки. Імя Твоё, Пане,
хвалебное навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный Ты, Ойче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы володарства детям. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. U той час вучні подійшли до Єсуса і спиталися, «Навошто ти говориш їм у приповістях?» І він сказав їм у відказ, «Тому що вам дадено ведать таямниці володарства небесного, а їм не дадено. Бо тому, хто має, дадено буде, і отримає у достатку, а у того, хто не має, адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць, а не бачаць, слухаюць, а не чуюць і не разумеюць. І спаўняецца на іх прароцтва Ісаі, якое кажа: «Слухаць будзеце і не зразумееце, і вачыма глядзець будзеце і не ўбачыце. Бо жорсткае сэрца народа гэтага, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачыма, і не пачуць вушамі, і не зразумець сэрцам, і не навярнуцца, каб я аздаравіў іх. Але шчаслівыя вочы вашыя, таму што бачаць, і вушы вашыя, таму што чуюць. Бо сапраўды кажу вам, многія прарокі і справядлівыя хацелі ўбачыць тое, што вы бачыце, і не ўбачылі, і пачуць тое, што вы чуеце, і не пачулі». Гэта слова Пана. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб, дзякуючы супольным малітвам, ён не пераставаў імкнуцца да сапраўднай еднасці. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны вялі народу да поўнай еднасці і спакою. Цябе просім. Просім Бога пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, святога Шарбаля, а таксама айца Фабіяна, аб дары выздараўлення і ўсіх патрэбных ласкаў для Крыстыны ў дзень імянін. Цябе просім. Молімся за памерлую Марыю, Баляслава, Ганну Грышан, Станіслава і Леакадзія Лысых. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб яны распазналі ў Хрыстовым крыжы знак перамогі Божай любові. Цябе просім. Усемагутны Божа, праз заступніцтва святога Шарбэля выслухай нашыя пакорныя просьбы і ўчыні, каб Тваё валадарства запанавала ў нашых сэрцах. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Ласкавы Боже, прымі дары, які мы прынеслі на Твой алтар у дзень успаміну святога Шарбэля,
Праз гэтую святую ахвяру адпусці нам грахі і вядзі нас да нябеснай славы. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана, мы з радасцю аддаем пашану святому Шарбелю, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус, Ойча наш.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце блішняму знак супакою. Баранку Божий, вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёнае пакліканае на вячэру ягоную. Я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Молімся. Просім Цябе, Боже, дапамажы міласціва Твайму народу, які Ты ўзмацніў найсвяцейшым сакраментам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць і сцеража ўсемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.